Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну з людзьмі, якія так ці інакш звязаны з гэтай справай. Сёння ў падкаст завітаў Міхаіл Міхно. Гэта гід-экскурсавод з горада Стоўбцы, і размаўляць мы будзем відавочна пра Стоўбцы. Але чаму? Неяк ужо даўно выношваюцца думкі адносна спадчыны малых гарадоў каля больш буйных. Для жыхароў вялікага горада малое мястэчка можа быць прывабным, калі ўсё акей з інфраструктурай, асабліва з камунікацыямі. Калі ж даехаць можна без праблем і месца мае за сабой гістарычную спадчыну, то фактычна ёсць уся база для таго, каб развіваўся турыстычны патэнцыял. Менавіта з такімі думкамі я глядзеў на Стоўбцы. З думкамі і пытаннем: а ці рэалізаваны гэты патэнцыял у Стоўбцах? У тым ліку пра гэта мы паразмаўляем з Міхаілам. А што яшчэ? То будзем гаварыць пра музейны пакой, ролю Нёмана, блізкасць да Свержня і інфраструктуры, якой не хапае гораду. А як паслухаеце эпізод, падтрымайце праект Вандра зручным для вас спосабам. Ёсць Баймікофі, Патрэён, PayPal ды Бусці. Яшчэ можна набыць складанку «Дзень жыцця спадчыны». Усе спасылкі будуць у апісанні. Ну а цяпер будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. Ну, як экскурсавод я працую афіцыйна фактычна другі год. Раней я уже, канешне, цікавіўся краязнаўствам, таму і збіраліся матэрыялы, вывучаліся. Я калісьці ўжо дарабіў кнігу «Памяць». Там было некалькі чалавек, і уже на фінальным этапе 2 гады я уже заканчиваў, скажем так, напісанне, таму таксама былі такой збор успамінаў ад старажылаў. Ну і гэта ўжо там больш за 20 гадоў гэтым займаюся. А вось калі казаць пра экскурсаводніцтва, ці склаўся у вас нейкі партрэт, хто асноўныя наведвальнікі Стоўбцаў? В асноўным на дадзены момант, калі гаварыць пра гасцей горада, то это людзі, якія цікавяцца такімі мясцінамі, которые любяць падарожнічаць. Ну, яны ездзяць не толькі ў Стоўбцы, але па іншых такіх гарадах, там ці мястэчках, ці проста цікавых мясцінах. А пра мясцовых таксама больш дарослым яно цікавей неяк. Колькі мяне былі дзеці, на іх менш уплыў гэты адчуваецца, да, ім не так цікава. Як дарослым, которые ў захапленні, якія там мяняюць погляд свой на горад, там, на яго гісторыю, на яго дамы там. А можете падзяліцца ўвогуле уласным досведам і бачаннем экскурсаводніцкай галіны? У вас ёсць экскурсіі, на якія прыязджаюць дзеці, вучні з настаўнікамі. Гэта ініцыятыва з боку школы, альбо гэта спрацоўвае некае вашае прасоўванне, і, так мовіць, вы сябе прадаеце ім, і яны бачаць, што вось ёсць Міхаіл, з якім можна, які можа распавесці, напрыклад, пра Стоўбцы, і пойдзем да яго. Як увогуле наладжваецца гэты кантакт? Кантакт звычайна ўсё ж такі ідзе з настаўнікамі. Ім, там, скажем, хацелася кудысьці вывесці дзяцей, распавесці пра штосьці. Там бывае, што яны плануюць там паездку там у кінотэатр, у вёскі хто няма, да, тут паехалі ў Стоўбцы ў кінотэатр, ну а заадно можам яшчэ па гісторыі крышку пагутарыць. Таму перш за ўсё это з настаўнікамі кантакт. І бываючыя бацькі пасля прыходзяць, дзеці ішлі з бацькамі, да, перш за ўсё ж такі з настаўнікамі. А у Стоўбцах гэта і раней такая практыка была, альбо гэта штосьці новае за апошні год? Раней настаўнікі вазілі дзяцей там, куды можна было. То есть это можна паехаць за межы раёна, звычайна. Ну і самі Стоўбцы, Стаўбцоўскі раён, ён цікавы чым? Это у нас радзімая Куба-Коласа, таму возяць дзяцей у філіалы музея Куба-Коласа в Акінчыцах, Хальбуце, Ластку і Смольні. Это месца нараджэння Дзяржынскага, маёнтак Дзяржынова. Туды могуць вазіць. А ўсё астатняе это ўжо за межы. У іншыя раёны, там обласці, там Брэсцкая крэпасць, там Мінск, это нейкія музеі. І Стоўбцы, сам горад, ён як-то быў па-за ўвагай. І фактычна, калі я атрымаў атэстацыю,
І я тады вось і вырашыў рэгістраваць ІП, каб можна было праводзіць экскурсіі самому. Не трэба там ні турфірма, нічога. Вось я сам магу прымаць грошы афіцыйна і працаваць. Напэўна, это былі першыя афіцыйныя экскурсіі по нашаму горадзе. Я вось хацеў запытацца якраз, ці ёсць яшчэ экскурсаводы ў Стоўбцах? Наколькі я ўжо ведаю, 2 чалавекі таксама атэставаліся пасля таго, як я ўжо пачаў працаваць. Але я так зараз пра іх не ведаю, не чую. То есть адна дзяўчына, напэўна, яна там займаецца, можа быць, іншым ўсё ж такі справай, яна там працавала ў парку Сула. А другая, жанчынка, яна дырэктар кінотэатра, і яна праводзіць экскурсіі, я так разумею, для дэлегацый афіцыйных, калі трэба там ці выканкама, ці што, і правесці, яна там ужо праводзіць экскурсію. Это ўжо, як-то нават выказацца, просто афіцыйныя такія экскурсіі, яны бываюць побегам, на даволі кароткі, напэўна, тэрмін перад нейкім мерапрыемствам. Я зразумеў. А з пункта гледжання ўвогуле попыту на экскурсіі па Стоўбцах, ці патрэбны яшчэ экскурсаводы, альбо вы цалкам адпрацоўваеце і самастойна? Ці не хапае уласна рук? На дадзены момант не так шмат замоў, таму, скажем так, я яшчэ працуючы, то есть маючы працу, і уже экскурсіі праводжу ў вольны час, то яшчэ спраўляюся, скажем так. Хацелася б, канешне, большай увагі, можа быць, турфірм. Калі гэта будзе наладжана, то, канешне, патрэбны будуць дадатковыя экскурсаводы, і каб яны праводзілі экскурсіі на месцы. Таму што на дадзены момант в асноўным Стоўбцы згадваюцца при праездзе па Слапцоўскім раёне. Міма горада праязджаеш, і экскурсавод расказвае пра гэты горад. Так, коротка, не заязджаючы. І нават калі мы тут знаходзімся каля Міра і Нясвіжа, экскурсіі едуць Мір, Нясвіж, і яны Стоўбцы абмінаюць. Мы ўжо там даўно хацелі, каб Стоўбцы закальцавалі гэтую экскурсію, сталі такім, можа быць, трохкутнікам. Альбо, напрыклад, Стоўбцы, Нясвіж ці Стоўбцы, Мір. Каб была такая экскурсія, калі там па часе это было так не вельмі доўга. А калі турфірмы вось так прыязджаюць і узгадваюць толькі па дарозе, што тут Стоўбцы і тут тое-сёе было, вам не сумна ад гэтага факта, што горад застаецца па-за ўвагай і няма часу прыпыніцца людзям, ды ўвогуле паглядзець сваімі вачыма, а не наўпрост паслухаць экскурсавода ў аўтобусе? Канешне, вельмі так хочацца, каб людзі прыязджалі мэтанакіравана Стоўбцы. Стоўбцы, ваколіцы, і ўвогуле наш раён вельмі цікавы і сваёй гісторыі, і месца, дзе мы знаходзімся. Падзей вельмі шмат. І ёсць нават, напрыклад, прапановы для такіх падарожжаў па коласавым мясцінам. Яны фактычна на цэлы дзень. Прыязджае, на электрычцы паехаў, цэлы дзень ён можа праязджаць толькі 4 філіалы, Чортаў камень, вёска Мікалаеўшчына, і гэта ўжо цэлы дзень. Калі самыя доўгія экскурсіі па горадзе, это могуць складаць да 4 гадзін. У нас быў такія выпадкі. 4 гадзіны мы толькі па горадзе хадзілі. Таму, канешне, за гэты час можна распавесці пра розныя, можа быць, і где-то больш дробныя моманты, але яны таксама вельмі цікавыя. І паказаць больш помнікаў, больш дамоў, якія захаваліся, сядзібы. Таму хацелася б, канешне, больш увагі. Міхаіл, а у вас ёсць тлумачэнне ўвогуле, чаму так адбываецца? Чаму Мір, Нясвіж гэта мэта, а Стоўбцы гэта толькі такі транзітны пункт і хапае тэксту ў аўтобусе? Цяжка, напэўна, так вызначыць адну нейкую асноўную прычыну. Канешне, Мір, Нясвіж, маючы такія палацы, замак, і ўжо ён прываблівае уже нават проста сваім выглядам. У нас такіх замкаў, палацаў няма. У нас, канешне, ёсць там рэшткі сядзіб, дзесьці больш, дзесьці менш захаваліся. Тым не менш, такога ўзроўню, канешне, помнікаў мала. Па-другое, напэўна, яшчэ сказваецца тое, што насельніцтва горада, скажем так, змянялася.
И, может быть, это вот такая традыцыя, яна можа перарывалася, да, не перадаваліся з пакалення ў пакалення зацікаўлення. Насельніцтва мяняецца, можа быць, і это таксама паўплывала на тое, што мы так адстаем ад суседніх раёнаў. Вот мы доўгі час размаўлялі, каб стварыць краязнаўчы музей. На дадзены момант стварылі музейны пакой пры бібліятэцы. Ну і это, канешне, такі першы крок, потому что сам музей, ён вельмі важны не толькі тым, што можна прыехаць паглядзець, але это людзі, якія будуць працаваць на збіранне, на захоўванне, на апрацоўку матэрыялаў. І это ўжо будзе нават больш важкая такая праца і больш важная. Тады і экскурсаводам будзе прасцей працаваць, матэрыял будзе больш, кантакты з тымі ж навукоўцамі будзе захоўвацца, канферэнцыі будуць праводзіцца. На дадзены момант у нас вось такая краязнаўчая канферэнцыя была толькі адзін раз у 2019 годзе. Былі выдадзены матэрыялы і вельмі важныя матэрыялы. Ось, і адразу разумееш, наколькі важна, каб яны такія канферэнцыі праводзіліся пастаянна, і людзі, даследчыкі, прычым з розных гарадоў, маглі праз стоўбцы свае матэрыялы падаваць, а можа нават спецыяльна нешта паглядзець вось па сваёй тэматыцы, што звязанае з нашым раёнам, да, і можна вось на канферэнцыі пра гэта прагучала. Михаил, вы закрунули тему музею, і мяне вось яна супер цікавіць. Я у мінулым годзе, калі пісалі пра тое, што адкрылася музейны пакой, я даведаўся, што раней не было музея краязнаўчага. І для мяне, шчыра кажучы, гэта быў такі нонсенс, такая навіна, бо заўсёды здавалася, што ў кожным раённым цэнтры існуе музей. Ты можаш пра яго не ведаць, бо ён можа не несці аніякай карысці, або там, напрыклад, выстава дыназаўраў, нейкіх там камней і гэтак далей, але тым не менш здавалася, што ён ёсць, а ў стоўбцах яго не было. А як так сталася, што не было краязнаўчага музея? Ну, вось такая загадка у нас таксама прысутнічае. Нават у суседнім у нас карэлічскім раёне такі музей быў створаны аж у 1974 годзе, уже 51 год. Ну, напэўна, на гэта паўплывала яшчэ тое, што у нас ёсць філіалы музея Куба Коласа і музею Дзяржынова. І яны, скажем так, закрывалі экскурсіі па нашым раёне. Да? Калі патрэбна кудысьці завесці, да? Можна паехаць у Акінчыцы, прывесці дэлегацыю туды, накіраваць там ці ў Дзяржынова. І як бы патрэба ў краязнаўчым музеі, яна такім чынам ось бы так замаскіроўвалася. У школах ёсць свае такія краязнаўчыя музейчыкі, там пакоі, этнаграфічныя, літаратурныя, там звязаныя з вайной. Ну, все роўна это, канешне, не той ўзровень. І мы доўга размаўлялі, дабіваліся, каб стварыць музей. Ну, прынамсі, вот музейны пакой адкрылі, і, канешне, рады ўжо хаця б гэтаму. Ну, спадзяемся, што на этой справа не закончыцца, да, і што у нас створыцца ўсё ж такі паўнавартасны музей, потому что это, как я уже казаў, это стаў бы цэнтрам такой даследчай краязнаўчай працы і збірання і архіў, ось, і, ну, адпаведна, крыніца для публікацый. Да. То бок апошнія гады, ну, нейкі час шлі размовы пра тое, каб вось патрэбны музей, ці як гэта адбывалася? Ну, як увогуле прыйшлі да таго, што адкрыўся не музей, але ж, ну, пакоі, но тым не менш. Ну, пра музей справа ішла ўжо даўно, і людзі выказваліся, і друкавалася інфармацыя ў раённай газеце «Прамень», і там хадзілі на прыёмы да там старшыні, напрыклад, райвыканкама ці іншых службовых асоб, і падымалі гэта пытанне, што музей патрэбны. Пасля ўжо, і вот падчас канферэнцыі была створана рабочая група вось па стварэнні музея, якая павінна была там знайсці памяшканне, там фонды збіраць, таму што праблем, в прынцыпе, з прадметамі няма. Ёсць калекцыянеры, которые гатовы нават там частку сваёй калекцыі там падарыць, аддаць. Частка ўжо нават ось і аддала на гэты час музейны пакой. І тут уже галоўнае было знайсці патрэбнае памяшканне.
Оказывается, што не кожная падыходзіць, ну і з-за гэтага таксама адкладвалася пытанне гэта. А ўжо калі адкрываўся музейны пакой, яго, дарэчы, часта і называць музеем. Хаця там, конечно, пакуль што на дадзены момант толькі створаны залы для дэманстравання экспанатаў. А ўсё ж такі такая праца больш такая навуковая, да, ну, яна яшчэ, на жаль, не праводзіцца. А зараз гэта пакой, а не музей, бо гэта пытанне памяшкання, альбо, як вы кажаце, што вось некай навуковай даследчай дзейнасці? На дадзены момант афіцыйна нам было сказана, што памяшкання патрэбнага у нас пакуль няма, ну і там яшчэ, відаць, шэраг патрабаванняў, якія патрэбна выканаць. Ну, магчыма, у тым ліку і з-за фінансавання, таму што, ну, патрэбны даволі вялікія грошы па рамках, скажем так, раёна. Таму што само збіранне фондаў, оно ішло ўжо даволі даўно. Можна сказаць, з 80-х, з 90-х гадоў. Таму вось экспанаты яны ёсць, яны збіраліся, вось ляжаць у сховішчы. І зараз актыўна дабаўляецца ўсё больш і больш экспанатаў. Уже галоўная задача, вось, калі адкрыецца музей, да, вось знайсці патрэбных людзей, каб яны уже это рабілі больш, скажем так, нарміравана, да, больш уже навукова, тады і вынік будзе ўсё ж такі большым. То бок ёсць нейкі пералік патрабаванняў, каб можна было называць, не ведаю, інстытуцыю гэтую музеем, ці як? Ну, ёсць нейкі фармальныя, так разумею, перашкоды? Так, ёсць патрабаванні вось для адкрыцця музея, і ў Мінскай вобласці у Маладэчні ёсць абласны музей, які курыруе гэту працу, да, і ён вось адсочвае ўсё, што патрэбна выканаць, зрабіць. Таму там былі прапанаваныя памяшканні, якія не падыходзілі там па плошчы, там па нейкіх яшчэ вось пунктах. Я ўсё ж такі гэтым пытаннем менш займаўся, да, ну, але вот афіцыйна пакуль што няма памяшкання патрэбнага, да, і яшчэ шэраг відна патрабаванняў, які пакуль не можа выканаць. А праца па памяшканню яна ідзе альбо стала на паўзу? Ну, на дадзены момант, наколькі я ведаю, на паўзе. А вы казалі, што фонды для музея яны збіраліся ўжо даўно, там амаль з 80-х гадоў, і захоўваюцца ў сховішчах. Гэта ёсць некая, ну, літаральна адзінка, якая займалася гэтымі зборамі, альбо вы так, ну, умоўна сказалі пра сховішча? Калісьці вось начальнікам управлення культуры у нас быў Анатолій Васильевич Грэкаў, ён сам займаўся гэтым пытаннем і у тым ліку зборам матэрыялаў, і для гэтага нават былі там дамовы, напрыклад, з Чарняўскім, да, ён раскапаў у нас у раёне шмат розных стаянак, гарадзішчаў, так, і матэрыялы перадаваў у аддзел культуры. Гэтыя матэрыялы апісваліся, і яны захоўваюцца зараз у сховішчы, напрыклад, да? Там набываліся нейкія кнігі, набываліся прадметы, вось там ручной работы, да, то есть для такого этнаграфічнага аддзелу, скажем так, ну, вот карціны. Вось таму вось гэта, што было ўсё сабранае, но ёсць. Яно толькі ў сховішчы, і па сутнасці, калі было памяшканне, то можна было б, конечно, выставляць там і вельмі багата ўсяго. Тым болей, што вот пастаянна зараз людзі дзесьці штосьці там з бацькоўскіх хат там прыносяць. Людзі могуць там прынасілі там нейкія медалі, там пісьмы. Ну, вось, і калісьці у нас быў музей у старым Свержні, это вёска недалёка ад Столбцаў, там працаваў Шавель Іван Андрэевич, он там сабраў вельмі вялікую калекцыю. Ну, але, на жаль, калі ён памёр, вось эта справа так это затухла. Але экспанаты захаваліся, засталіся, ну і яны таксама як бы зараз вось у музейным пакоі выстаўлены, і мы можам паглядзець на это. У нас вот музей, да, вот з'яўляўся, напэўна, так, дзякуючы энтузіастам, напэўна. Да, але вот як яны сыходзяць, тут справа як бы прытухае такими ідзе хвалямі. Хацелася б, да, калі каб это ўсё стало, можа быць, на дзяржаўным узроўні, да, было прынята рашэнне, ну і тады это ўсё было б не згубіць тое, што ўжо сабрана. А кола энтузіастаў, яно дапаўняецца нейкімі новымі тварамі? В прынцыпе, моладзі даволі, ну, цікавяцца матэрыяламі. Вось адно, што, ну, моладзь, яна не вельмі затрымліваецца.
столбцах, да, яны шукаюць, да, сабе шляхі, прабіваецца, да, ў сталіцу там звычайна, адпаведна, ну і справе, да, стварэння там, да, краязнаўства, да, трошки так цяжэй тады працаваць. Вось таму, конечно, это настаўнікі в школах ёсць зацікаўленыя, которые пастаянна займаюцца, цікавяцца, збіраюць матэрыял. Там вот Людмила Станіслаўна Назаренко на доўгі час працавала ў гімназіі, яна там у школьным музеі, там вельмі было шмат матэрыялу, плюс яна збірала в інтэрнэце лічбавыя копіі там і па розных архівах, і тым ліку з Польшчы, і мы там хадзілі і збіралі, записывалі ўспаміны старажылаў, і фактычна яе там на дадзен момант, напэўна, самы лепшы такі краязнаўца, да, і было вельмі добра выдаць нават кнігу, да, ось такі зборнік яе. Маладыя яны вот трошки стараюцца дзесьці, ну але раз пайшлі ўжо, працуюць уже, скажем так, на сябе, там свая праца, а могуць вывешваць нейкія там фотаздымкі, ось нейкія цікавыя моманты, которые таксама можа не кідаюцца ў вочы дзесьці ненамыленым вокам. Там вот мозаіка у нас ёсць такая, она стаіць, ну, это старая дорога Брест-Минск, Брест-Москва, да, Р2. Вот зараз эта частка уже частка города. Ну, і мозаіка, як мозаіка, ніхто асабліва не звяртаў увагі, да? А пасля вот сталі фотаграфавацца, і моладзь, і яны там выкладваюць сацыяльныя сеткі, ну і так пачынаюць звяртаць увагу, да, сапраўды, это ж не просто там сцена, да, там оказывается вельмі прыгожая, да, і вельмі цікавая тэхніка. Ось, і мы зараз шукаем, хто аўтар, в якім годзе она могла быць створана, потому что, ну, матэрыялы про это, на жаль, не захаваліся. Михаил, хочу запытацца яшчэ пра музей і ў кантэксце апошніх падзей. У столбцах былі дажынкі? Ці не былі размовы пра тое, што каб пабудаваць памяшканне пад музей да свята, напрыклад? Ну, калі перад дажынкамі вырашалі, скажем, крышку іншыя пытанні, напрыклад, вот наш кінотэатр, ён такой незвычайнай формы і быў драўляным, перакрытым такімі доўгімі ліственніцамі, і потым фасад быў створаны вельмі такой цікавай форме, якая можа нагадваць камусьці такія рамбічныя ўзоры, нават там, ці можа быць вышыванкі, ці хтосьці там звязвае это там нейкімі касмічнымі, можа быць, нават даляглядамі. Але наш кінотэатр быў у аварыйным стане. І таму вось перад дажынкамі было прынята рашэнне яго перарабіць і стварыць ужо сучасных матэрыялаў, пры гэтым захаваць яго вось такі выгляд незвычайны. Ну, што і было зроблена. Ну, але гэта вот, канешне, пацягнула на сябе частку сродкаў. Ось, былі створаны муралы на вуліцы Цэнтральнай, прысвечаныя філіалу, 4 філіалам музея Куба Коласа. Быў пастаўлены помнік Куба Коласу. У нас в столбцах ён вот з'явіўся ў 2022 годзе. Да этого у нас бюст толькі стаяў на радзіме вёсцы Мікалаішчына. Вот. І таму ось было зроблена вельмі шмат, ну, але да музея, на жаль, не хапіла сродкаў, так што спадзяюся, що ж такі музей у нас з'явіцца. Яшчэ ж дажынкі паспрыялі развіццю, так мовіць, спадчыны каталіцкай, бо я разумею, што брама, якая з'явілася, яна б не з'явілася б, калі б не было б дажынак. Ці дажынкі тут не маюць ніякага дачынення да гэтага? Ну, скажем так, да, яны крышку так прастымулявалі, таму што каля кінотэатра знаходзіўся стары будынак, прыкладна 100-гадовай даўніны. Ну, можна яго назваць як гандлёвыя рады, былі пабудаваны дзесьці ў пачатку 1920-х гадоў, і мы его называем лаўка Богіна, гаспадар Богін, еврэй, які вось пабудаваў там некалькі склепаў такіх. Ну, гэты будынак, ён таксама ўжо знаходзіўся ў аварыйным такім стане. Ну, яго можна было, канешне, захаваць, але калі кінотэатр перабудоўвалі, а будынкі побач зусім знаходзяцца, то было вырашана, што гэту лаўку прасцей знесці, чым яе там каким-то чынам рамантаваць, рэстаўраваць. Ось, ну і ўжо тут выканкам дамовіўся з мясцовым ксяндзом Ігорам Лашуком, і калі ўжо знеслі той будынак, там знайшлі падмуркі званіцы, якую і ось аднавілі ўжо па фотаздымках.
Тая званіца яна была пабудавана 1839 годзе і недзе в 1920-х годах была знесена і пабудавалі гэту лаўку Богіна. Таму, можа, каб не было такой увагі да кінотэатра, да, то і не пабудавалі б гэту званіцу. Як я чытаў навіны, то апроч званіцы гэтай брамы яшчэ планавалі пабудаваць ці, мабыць, узнавіць капліцу, якая была пры касцёле. І былі нейкія замалёўкі, не ведаю, чарцяжы, як яна будзе выглядаць. А ці ёсць увогуле навіны па гэтых падзеях? Ці штосьці пачыналася рабіцца, альбо гэта ўсё засталася выключна на паперы? Увогуле, наколькі ёсць інфармацыя, што чарцяжы касцёла яны захаваныя ў архіве у Пінску, чарцяжы стаўбцоўскага касцёла, і яго, в прынцыпе, можна ўзнавіць. На это, конечно, патрэбны такія вялікія сродкі. На дадзены момант было прынята рашэнне каталіцкай абшчынай, зараз сваімі сіламі па сутнасці будуюць, ці была там зняты пласт земельны, да, падвалы захаваліся, і вось на гэтых падвалах будуецца зараз вось тая капліца, прыкладна на тым месцы, на тым жа месцы, дзе і была капліца вось пры касцёле. Дарэчы, таксама перад дажынкамі там на гэтым месцы быў стадыён школы. Вось гэты стадыён крышку зменшылі, і да дажынак зрабілі такі больш сучасным. Але вот это месца ўжо аддалі да касцёлу, каб уже яны там праводзілі там свае мерапрыемствы там і адбудоўвалі вось эту капліцу. А вы сказалі, што капліцу плануюць адбудоўваць сваімі сіламі. А вас гэта не пужае? Бо быццам бы сілы патрэбны такія немалыя, каб штосьці адбудоўваць, і ад недахопу рэсурсу можа быць крыху не той выгляд, які мусіць быць. Мне, канешне, як краязнаўцу хацелася б, каб там была больш навуковы падход, таму што там, напрыклад, праца першая, калі здымалі земельны пласт трактарамі проста знялі, бульдозерамі сцягнулі ў гару. І я разумею, конечно, што там колькі там захоўвалася розных артефактаў, якія можна было б, конечно, выкарыстаць там і для того ж музея. Пасля па гэтых гарах яшчэ людзі сидзелі і перабіралі, хто там можа для сябе, нават для нейкіх калекцый. І вот это, конечно, хацелася б, каб там, да, правялі археалагічныя раскопкі, да, і пастараліся захаваць, наколькі магчыма, ўсё ж такі то, што захавалася, тым болей, што не так шмат у нас в этом сэнсе захавалася. Да, касцёл, калі быў знесены, то падвал просто прысыпалі. А пад касцёлам знаходзяцца, я думаю, што і зараз знаходзяцца пахаванні служкаў, это заснавальнікі стоўбцаў, якія касцёл далі грошы на будаўніцтва касцёла, і ён стаў фамільным склепам. Яны былі пахаваны ось пад падлогай. Старажылы ўспаміналі, што ось там былі такія магільныя пліты в падлозе. І там жа знаходзіліся астанкі святого Фабіяна. Ось гэтыя астанкі якраз былі знойдзены, выкапаны і перанесены ў сучасны будынак касцёла. І я спадзяюся, што ўсё ж такі, калі капліца будзе адбудавана, хацелася б, каб і былі знойдзены парэшткі і служкаў, і каким-то чынам это было зроблена по-навуковаму, да, было там прадугледжана, ці, можа быць, будзе аднаўляцца калісьці касцёл, і тады это будзе самы лепшы, можа быць, варыянт. Альбо хаця б, каб это было не прапала. Потому что для стоўбцаў, конечно, кожная такая кропка, она вельмі важная. Михаил, можете патлумачыць увогуле тэрытарыяльна, бо на мапе, калі паглядзець, то можна гэта крыху уявіць, але калі чалавек не быў у стоўбцах, то фактычна ён задасць пытанне, ды капалі ж, знайшлі парэшткі Фабіяна, ды там ж недалёка мусілі быць парэшткі, напрыклад, і служкаў, што перашкаджала крыху капнуць там на метр у бок.
Альбо гэта некая вялікая тэрыторыя і што гэта мусіць быць яшчэ дадатковыя нейкія роскапы. Ну, тэрыторыя не маленькая і напэўна на гэта ж такі трэба было б больш грунтоўна, да, і даволі і больш часу патраціць, каб это ўсё падняць. Ну, а я думаю, што для касцёла было больш важна ўсё ж такі знайсці парэшткі святого Фабіяна. Вось, там больш пра яго інфармацыя 17 стагоддзя, калі ён жыў, і лічылася, што яго астанкі зцяляюць людзей. Паўтуна такая была хвароба вельмі цяжкая, і сюды прыязджалі ўстоўцы за лячэннем з надзеяй самых розных земель і з ліку з польскіх земель. Таму напэўна для касцёла это было больш важна, і яны адразу вось это зрабілі, знайшлі іх, і там нават праводзілася следчая экспертыза, і што даказвала нас, што гэтым парэшткам ужо каля 400 гадоў. Ну, і былі прадметы там ножніцы, да, якія таксама даказвалі, што это вот менавіта парэшткі святого Фабіяна. Ну а ўжо вот служкі напэўна на дадзены момант менш цікавыя, напэўна. Калі б можа быў музей, можа б это было як-то зроблена хутчэй, і былі людзі зацікаўленыя вось менавіта, ну, каб знайшлі таксама іх парэшткі, да? Па сутнасці заснавальнікі ж горада. Это вельмі цікава і вельмі важна, і то, што калі яны захаваліся, да яшчэ ў цэнтры горада, да? То есть геаграфічна это цэнтральная плошча Леніна, адкуль па сутнасці горад з'явіўся і рос, там і Нёма недалёка. Таму такое месца вельмі цікавая як адміністрацыйна, так і з экскурсійнай пункту гледжання. Да? То есть праводзім экскурсіі, ось пачынаем па сутнасці адтуль, адкуль горад пачынаўся. Да? І ось паказаць гэта месца і паказаць, вот, як парэшткі гэтыя захоўваюцца, да? Ці там будуць пахаваны, да? Там уже як там будзе прынята рашэнне. Я думаю, што вельмі цікава было б людзям все это бачыць. А з пункту гледжання нейкіх адкрыццяў, якія могуць быць для стоўбцаў. Знаходка парэшткаў служкаў гэта штосьці, што стаіць у прыярытэце? Альбо ёсць яшчэ нейкія такія загадкі, мабыць, не ведаю, гістарычныя, праз дакументы, якія стаяць яшчэ вышэй над гэтым? Ну, напэўна, можна згадаць вот каля стоўбцаў, як раней это было каля там 2-3 кіламетраў ад цэнтра, плошчы Леніна, быў двор Кавалеўшчына. Вось гэты двор, ён быў створаны раней, чым самі стоўбцы. І уладальнік двара Кавалеўшчына, вось там княгіня Гальшка-Кмітянка, якая выйшла замуж за Мікалая Служку, вось яна і заснавала мястэчка. Гэта двор, это быў цэнтр усяго маёнтка. Пасля там уже, калі мяняліся гаспадары, але двор ён нікуды не знікаў, на ўсіх картах прасочваецца, і до 1939 года там гаспадары мяняліся. Пасля там была створана спачатку дзіцячы дом, а потым дом-інтэрнат. Потым дом-інтэрнат закрылі, але гэта усадьба, яна пакуль што цэлая. Ну, скажем, канешне, такім паўаварыйным стане, напэўна, але яна стаіць, і доўгі час як бы на яе так не звярталі ўвагі. Але зараз вот, там ёсць такое пытанне, сталі лазіць дзеці там па гэтых інтэрнатах, да, і так было прынята рашэнне знесці вось гэты інтэрнат. Ён там сам па сабе там такіх 70-х гадоў, ён можа не так цікавы, але магчыма, што разам з гэтым інтэрнатам знесуць і гэту сядзібу. Сядзіба, яна была пабудавана, хутчэй за ўсё, дзесьці ў 19 стагоддзі. По крайней мере, вось там хлопцы, которые займаліся гэтым пытаннем, знайшлі інвентар 1841 года. Этой сядзібе амаль 200 гадоў. Для горада это адзін з самых старых будынкаў. У нас толькі царква, ці правільней кафедральны сабор Святой Праведнай Ганны, вот 200 гадоў якраз на днях адзначаўся самы стары будынак, які захаваўся, да? І вось гэта сядзіба, она была таксама, дарэчы, для экскурсій, і можа быць, знайшоўся б чалавек, які б там штосьці зрабіў, а можа, это стала б часткай музея краязнаўча, да? То есть варыянтаў было б шмат. Таму вот, канешне, хочацца, каб яна ўсё-таки захавалася, да? І дажыла да свайго
не знаю, до своего инвестора, да, до человека, который бы это все смог отбудовать, захаваць, отбудовать. А пытанне актуальнае па яе зносе? Ну, на жаль, так. На жаль, вось, наколькі я ведаю, это было прынята рашэнне аб зносе ўсіх будынкаў. Вот. Хацелася б, канешне, калі ўжо інтэрнатам не патрэбны, ну бог, да, тут нікуды яго можа там уже кудысьці не прыстасаваць. Вот. Ну, але хаця б эту сядзібу ўсё ж такі захавалі б, ну, і, на жаль, не ведаю. Ну, тут, хутчэй за ўсё, ну, стаіць на знос. Гэта так супер супадае з тым, што мы размаўлялі да гэтага пра музей. Чым гэта не памяшканне для музея? Чаму так мясцовыя ўлады не разважаюць такім чынам? Ну, гэта, дарэчы, была адна з прапаноў, што можна было б там музей зрабіць. Ну, пэўны мінус для музея раённага, што ён ўсё ж такі за горадам. Да, то есть, конечно, музей, калі ў цэнтры, то ён больш зручны, да, а туды ўсё ж такі ездзіць, ну, не кожны можа і паедзе. Таму там, напэўна, было б лепей зрабіць ці філіал музея, ну, альбо, можа, хтосьці зрабіў бы аграсядзібу, як вот там у іншых раёнах часта робіцца, з'яўляецца нейкі чалавек, які жыве, там праводзіць нейкія мерапрыемствы, семінары, вот, да, і падтрымлівае і сядзібу таксама. Такая там праблема, наколькі я зразумеў, што гэта ўсё ідзе ў комплексе. І будынак, які пабудаваны ў 70-х годах, і гэта сядзіба, яна ідзе вось в адным, так правильно сказаць, ну, адным дакументам. Так. Ось. І калі зносіць будуць, то будуць зносіць усё. Каб раздзяліць гэта, да, вылучыць эту сядзібу асобна, на это патрэбна даць вялікія грошы. Як вот за ўсе такія дакументы тэхнічныя. І, магчыма, у раёна, ну, просто няма на гэта грошай. Вот. Можа быць, яшчэ і за гэта трохі так вот, такая вот, ну, скажем так, сітуацыя. Вось гэта сядзіба, яна па сутнасці ідзе на поўнач ад гістарычнага цэнтра. І фактычна горад ад гістарычнага цэнтра і пачаў развівацца у той бок, на поўнач, ну так, паўночны ўсход. А ў процілеглы бок цячэ рака Нёман. І я вось хацеў запытацца, блізкасць ракі Нёман, а навогуле дае штосьці гораду і давала раней? Па сутнасці, рака Нёман – это, напэўна, галоўная прычына, што горад з'явіўся. І ўсе мястэчкі, якія знаходзяцца ў гэтым месцы, это Стоўбцы, это Новы Свержань, які з'явіўся яшчэ раней, чым Стоўбцы. Это яшчэ вёска Мікалаеўшчына, крышку туды вышэй па цячэнні. Вось тут з даўніх часоў робяць віціны, спецыяльна такія рачныя караблі, сплаўляюць лес адсюль. Сюды прывозілі тавары, прычым з розных мясцін, з розных ваяводстваў ці пасля губерній. І поэтому, дзякуючы вось віцінам, дзякуючы Нёману, наша мястэчка, па сутнасці, яно з'явілася і вырасла ў вялікі горад. Таму, калі стваралі герб, то туды, конечно ж, внеслі гэтыя элементы. Там цэнтральная частка, такі блакітны слуп, сімвалізуе раку Нёман, на ёй серебраная віціна. Ну і залатыя палі – это ўжо знак дастатку, які атрымліваўся дзякуючы этому рачнаму гандлю. Ну, а до 19 стагоддзя, па сутнасці, это была такая асноўная крыніца развіцця мястэчак. Михаил, а вось хочу удакладніць. Глядзіце, горад Пінск ёсць, і там рака Піна з Прыпяццю, і яна так досыць блізка да самого гістарычнага цэнтра. А ў Стоўбцах, атрымоўваецца, паміж гістарычным цэнтрам і Нёманам, ну, ёсць яшчэ пэўная адлегласць. Гэта горад так не захаваўся ў гэтай частцы, маю на ўвазе гістарычную забудову, альбо рака яна неяк пераехала ў бок? Не, па сутнасці, якраз такі ўсё захавалася, і гістарычны цэнтр, вось гэта плошча Леніна, яна там літаральна некалькі там соцень метраў да Нёмана. І вуліцы, якія вядуць да Нёмана, это вось самыя старыя вуліцы.
мястэчка, якія згадваюцца яшчэ вось з самага пачатку 16 стагоддзя. Там вуліца Перавозная, то есть вела да месца, дзе перавозілі праз Нёман, там пасля паром з'явіўся, потом уже масты пайшлі, і яна адразу да плошчы ідзе. Таму там якраз такі вот гістарычная тая частка, яна каля Нёмана. А пасля горад развіваўся, якраз такі ўжо ішоў ад Нёмана. І вот цяперашнія апошнія мікрараёны, яны якраз такі уже там, там на 2 кіламетры ад Нёмана па сутнасці знаходзяцца. Хаця калі ехаць з Мінску, то якраз уязджаеш у новыя мікрараёны, а стары горад ён туды вот надалей. Таму, у прынцыпе, яны якраз на месцы. Яны як у Пінску, дарэчы. Вот наша плошча і вуліцы тыя. То бок вуліца Наднёманская, напрыклад, Піянерская, Пушкіна, гэта тыя мясціны, дзе фактычна была некая гістарычная забудова? Так, і вот вуліца Піянерская, калісьці яшчэ называлася яна школьная, там школа была на рагу. Да гэтага яна якраз вела вот да парома, першая вуліца. Вуліца цяпер яна Першамайская, яна ідзе ўздоўж Нёмана. Эта вуліца называлася Віленская. Ва ўсіх практычна мястэчках была вуліца, якая вела да сталіцы, да Вільні, ВКЛ. І была яшчэ вуліца Румовая. Яна, на жаль, не захавалася. Яна была ўвогуле там практычна па берагу ракі. І там, як успаміналі старажылы, это жылі самыя заможныя жыхары горада. Ну а так як больш палова, а то і большую частку складалі яўрэі, вот там самыя зажытачныя вот якраз яўрэйскія сем'і былі, вось іх такія даволі прыгожыя дамы, і па ўспамінах там розных. Там жа знаходзіцца будынак сінагогі, который захаваўся. Цяпер это лазня вот на вуліцы Пушкіна, это фактычна это яўрэйская міква, таксама яна захавалася. Вось это напэўна самыя старыя будынкі, такія шведскія. Плошча сама Леніна цяпер, да? Раней там базарная ці рыначная, яшчэ там касцельная часам называлась. Яна в асноўным была забудавана каля 100 гадоў назад. Ёсць такія згадкі, што старыя дамы драўляныя, яны пастаянна былі пажары, і яны не захаваліся, а вось несці ў 1920-е гады ідзе будаўніцтва ўжо мураваных дамоў. Пад гэта нават выдзялялі крэдыты, это ўжо ў час Польшчы. І вуліцы замасцілі. Вуліцы, тратуары былі замошчаны па ўсяму таму гораду. Ну, ён невялічкі быў. І ўжо вот стары гэты цэнтр, ён амаль такі 100-гадовы даўніны. І некалькі будынкаў, як царква ці кафедральны сабор Святой Праведнай Ганны, 200 гадоў. Сінагога такая больш старажытная. Ну і дом, дзе зараз размяшчаецца музейны пакой, там дом равіна, то есть равін пражываў. Вось такія старыя будынкі, ім уже больш, чым 100. Тады зразумеў. Окей, а калі пераходзіць праз Нёман і далей ідзе, як вы ўжо згадвалі, новы Сверджань. Я вось хацеў запытацца вас, ці можна ўвогуле падзяляць Стоўбцы і новы Сверджань, калі мы размаўляем пра развіццё гістарычнае культурнае развіццё гэтых мястэчак? Вот якраз вельмі такое важнае пытанне і цікавае, таму што гэтыя мястэчкі, яны, можна так, взаемазвязаны. Якім чынам? Конечно, першым з'яўляецца, называлася яшчэ тады Свержна, это яшчэ 1428 годзе. Ось, і жыхары Свержна якраз займаюцца гандлем па Нёмане, будуюць віціны, і гэтак далей. Ось, потым, уже калі з'яўляюцца Стоўбцы, нават цікава, яны пэўны час былі канкурентамі, таму што гаспадары Свержна Радзівілы, да, а гаспадары Стоўбцаў служкі. Там нават былі гандлёвыя войны. Гайдамакі радзівілаўскага войска там напалі на паромы, там бралі ў палон служкавых людзей, там, да, рэзалі там тавіроўкі і так далей. Справа там даходзіла да судоў, там штрафаў вялікіх, але потым як-то ўсё это так замірыліся, і Стоўбцы з Свержнам ідуць такой паралельным. І там ёсць верфы, і там будуюць віціны, і там адбываецца гандаль. І такая, яны ідуць пастаянна ў пары. І толькі ўжо будаўніцтва чыгункі ў 19 стагоддзі, яно вось з-за гэтага рачны гандаль занепадае. А дзякуючы таму, што станцыя была пабудавана ў Стоўбцах, то Стоўбцы пачынаюць расці,
дзякуючы гэтаму. І яны толькі от у канцы 19 пачатку 20 стагоддзя абганяюць Свержна і ў сваім ну, па сваёй важнасці і становіцца горадам. Але калі мы праводзім экскурсіі, то заўсёды пачынаем са Свержна, потому что это ну, якраз все ўзаемазвязана. Ну і як такі ёсць цікавы момант, калі радзівілы збіралі Свержна, там былі 4 уладальнікі у пэўны час. У 16 стагоддзі сіротка выкупае гэтыя часткі, то ён з гальскай кметянкай, якая потым заснае Стоўбцы, да, яны памяняліся. Сіротка, радзівіла сіротка аддае ёй двор Кавалеўшчына, ось пра які мы казалі ў задвор'і. Ну і за гэта атрымлівае частку Свержна, 1/4. Ну, а гальская кметянка, бачыце, яна аказалася вельмі добрай прадпрымальніцай, яна заснавала і Стоўбцы, які, дарэчы, адразу называліся Свержна, потому что Нёман дзеліў 2 ваяводствы. Новогрудское воеводство было левый берег, где Новосвержин находится, а Минское воеводство – это правый берег, где зараз Стоўбцы. Першае згадванне мястэчка Свержна, Мінскае воеводства. І вось адно з доказаў таго, што Стоўбцы з'явіліся на 1593 годзе. Это вот якраз дзякуючы Нёману, да, які падзяліў 2 воеводства. А вы казалі вось пра тое, што ну, былі такія, так мовіць, гандлёвыя войны паміж радзівіламі служкамі, бо ёсць рака, па ёй спаўляюць. Калі так паразважаць, то плынь Нёмана, яна, ну вось, спачатку Свержань, пасля Стоўбцы і туды на захад у мора. Фактычна, калі радзівілы адпраўлялі свой карабель з таварам, напрыклад, то ён мусіў прайсці праз Стоўбцы і праз уладанні служкаў. Ці не было там некага браканьерства, так мовіць? Ці рабавання, мабыць, не тое, што браканьерства, а рабаванне тавараў? Па-першае, трэба сказаць, што адпраўлялі там караблі, віціны не самі радзівілы служкі, а мясцовыя жыхары. В асноўным это былі яўрэі, вось будаваліся спіхлеры, такія спецыяльныя склады для тавараў, да, і гэтым займаліся ўжо вот такі прыватнымі, да, гаспадары. Ось. Ну, але, канешне, як уладальнікі, радзівілы і служкі ўжо былі такімі, як ну, гарантамі, напэўна, бяспекі в этом сэнсе. Ну, а калі гандлёвыя войны вось, тыя былі у пачатку 17 стагоддзя, то нават быў такі цікавы факт, што рынок ці базар, да, базарны дзень радзівілы спецыяльна перанеслі. У іх быў базарны дзень у нядзелю, быў перанесены на сераду, таму што ў Стоўбцах базарны дзень быў у чацвер, каб перабіць ось это стаўпецкі базарны дзень, да, і ось радзівілы прынялі такое рашэнне. Вот адзін з такіх частак гандлёвых войн. Ну, але ўжо ну, рабавання, ну, да такога, на жаль, я вот не ведаю такіх фактаў, што вот менавіта нападалі, рабавалі віціны. Напалі на паром, пасеклі, па сутнасці тут нават шла барацьба, потому што паромам перавозілі тавары з правага берага на левы, да, то есть са служкавай зямлі на радзівілаўскую зямлю. Да. З радзівіламі ніхто не дамаўляўся, нічога, напэўна, не плацілі, вот таму і ось той паром быў пасечаны, і справа там дайшла до суда. Ось. Але вот у рачным гандлі, то як-то вот такі факты не фіксуюцца. Зразумеў. Калі казаць пра Свержань, пра новы Свержань, то людзі, якія наведваюць, ну, і ўвогуле ведаюць гэтае былое мястэчка, то ведаюць яго праз касцёл, царкву, якія фактычна стаяць на адным плацу, там парэшткі сінагогі і могліцы. Але калі я вось рыхтаваўся, чытаў, то для сябе зрабіў такое адкрыццё, што была там фарфурня свержанская. І быў там свержанскі нават замак. І вось такое пытанне, наколькі людзі ўвогуле ведаюць пра гэтыя бакі гісторыі, і ці не робяць яны новы Свержань больш нейкім такім статусным, чым Стоўбцы? У гістарычным сэнсе так. І доўгі час менавіта Свержань быў цэнтрам такім, ну і культурным нават, да, вось там нават нейкія арганізацыі, і ў заходняй Беларусі таварыства беларускай школы існавала, то філіалы ў Свержні вядомы, у Стоўбцах як-то менш. Да? То есть вот Свержна быў такім больш культурным цэнтрам і з даўніх часоў, напэўна, і ось традыцыя якая-то шла такая, да, перадавалася.
Хаця калі казаць пра замак быў драўляны і ён там праіснаваў там у 16 стагоддзі, ён уже там напэўна згніў хутчэй за ўсё, да, і просто яго разбурылі. Ён стаяў на месцы каля моста праз Нёман, ну і там напэўна паром тады яшчэ быў, таму што дарога, которая ішла, галоўная дарога, да, яна ішла са Свержна, ну напрыклад на Мінск, не праз Стоўбцы, а праз Акінчыцы. Калі вот уявіць карту, да, вось мы калі находзімся на плошчы у Свержна, там асфальтаваная дарога, яна вядзе на Стоўбцы, але за царквой вуліца направа, яна называецца Мінская, тому что вось гэта дарога была старажытная, Кацярынінскі тракт, які яшчэ я называлі, і яна вела да Нёмана, там вось быў той стары мост, каля моста замак, і мы трапляем адразу ў Акінчыцы, месца, дзе нарадзіўся Якуб Колас. І гэтая сітуацыя была па сутнасці да пачатку 20-го стагоддзя. І бой напалеонаўскіх войск, да, там 1812 года, бой адбываецца паміж расійскімі і французскімі войскамі на этого Свержна. І за Свержна, за тое, каб мост захаваць, да, там ішла атака. Стоўбцы як бы трошкі ў баку. Таму, канешне, статус большы. Ну, яшчэ трэба дадаць, што ў Свержні захаваўся млын, ён як мінімум 19 стагоддзя, і дзякуючы адбудове, там былі гаспадары, адбудавалі, зрабілі аграсядзібу. На жаль, там па стану здароўя яны там крышку дышлі ад справы, але млын захавалі, да, і таксама мае статус гісторыка-культурнай каштоўнасці. Добра, а тады калі разважаць пра патэнцыял Новы Свержань і Стоўбцы, хто з іх мае большы патэнцыял з пункта гледжання турызма, а з пункта гледжання сваёй спадчыны, яе увогуле і захаванасці, і увогуле наяўнасці гістарычнай, і з пункта гледжання увагі ўвогуле людзей. Тут, напэўна, будзе іграць ролю ўжо тое, што Стоўбцы — это ўсё-такі горад, а Свержна — это вёска. І Стоўбцы ўсё ж такі цэнтр раёна, это дзе-то можа і фінансавання больш, і людзей больш, таму, канешне, в этом сэнсе патэнцыял Стоўбцаў будзе большы. І плюс яшчэ сюды трэба дадаць, што у Стоўбца захавалася архітэктура міжваеннага перыяду 1920-30-х гадоў, самых розных, дарэчы, стыляў, да, і як там дамы, так і чыгуначны вакзал вельмі прыгожа ў закапанскім стылі. І это, канешне, дабаўляе Стоўбцам перавагу. Ну, а калі б Свержна, скажем так, быў свой экскурсавод, які мог бы там на месцы это все распавядаць і прымаць гасцей, то, конечно, пэўная канкурэнцыя тады стваралася. Ну, але так атрымліваецца, што экскурсіі там афіцыйна зараз нельга праводзіць, да? Можа, для знаёмых хтосьці расказваюць, да? Таму я ўжо па магчымасці, калі ў нас людзі прыязджаюць на транспарце, то, канешне, мы стараемся і в Новы Свержань, і ў Стоўбцы з'ездзіць. А чого вы кажаце, што афіцыйна нельга? Справа ў тым, што па цяперашніх законах экскурсіі можна праводзіць толькі атэставаным экскурсаводам. Атэстацыя праводзіцца нацыянальным агенцтвам па турызму, і калі ты атэставаўся, толькі ты маеш права праводзіць афіцыйна, і ўсё. У нас это можа менш, скажем так, аслежваецца, але я ведаю, што ў Гродзенскай вобласці, што могуць нават, там ёсць турыстычныя інфармацыйныя цэнтры, якія адсочваюць, каб не было неатэставаных, скажем так, экскурсаводаў. Ну і заадно яшчэ і часам аслежваюць змест экскурсій, каб яны, скажем так, адпавядалі там. Вяртаючыся зноўку да музея, у вас не было думак, што музей па Стаўпецкім краі, ён можа быць увогуле ў Новым Свержні, а не ў Стоўбцах? Ведаеце, такой думкі мне не было, але думка вельмі цікавая, таму што, скажем так, жыхары Свержна, яны не менш зацікаўленыя людзі. І чаму бы не? Калі пачынаеш гаварыць пра Стоўбцы, хочаш не хочаш, все роўно згадваеш Свержань. І нават калі мы там дзе-то пешу, да, і ў Свержань паехаць не можам, пачынаць трэба са Свержня, іначай гісторыя Стоўбцаў, яна кажацца непоўнай. А наконт музея, было б цікава, конечно. Тут толькі мінус, напэўна, што менш жыхароў, да, можа быць, в пэўным сэнсе цяжка можа знайсці, хто б там мог працаваць, да, хаця в сучасным свеце, да, можна ездзіць. У меня просто думка з'явілася, бо
гэта такім чынам бы крыху дэцэнтралізавала бы культурную спадчыну, і каб не было такога, што ўсё напічкана ў адным месцы, і ты наўпрост прыязджаеш на адным пляцу, абышоў усе славутасці, усё паглядзеў і міжваенную архітэктуру там, і парэшткі касцёла, і царкву, і зайшоў музей, і вяртаешся на чыгуначны вакзал і да хаты. І каб вось гэтага не было, каб крыху расцягнуць увагу і расцягнуць увогуле час, які праводзяць людзі ў гэтым краі, то чаму б не зрабіць гэта вось такой дэцэнтралізацыі? Цікавая думка. Канешне, можна было б як мінімум філіал нейкі стварыць у Свежна, да, і такім чынам на месцы, да, праводзіць экскурсіі. Ёсць такі, да, перакос, да, у бок стоўбцаў. Тут нічога, канешне, не зробіш. Магчыма, это дала б нейкі такі штуршок і новаму Свежню да развіцця. Чаму бы не? Адзінае, што з гэтым усім ёсць вялікі мінус, бо я на сваім уласным досведзе, на ўласнай скуры сваёй адчуў гэта. Калісьці гэта было гады 4 таму, здаецца, я прыехаў у Стоўцы і хацеў, вядома, схадзіць, заехаць, зайсці там у Новы Свежань. Я прыехаў грамадскім транспартам, чыгункаю, і каб трапіць у Новы Свежань, ты мусіш ісці пешу. Бо наўпрост аўтобус, як я памятаю тады, ён хадзіў толькі там а 6 раніцы, здаецца, што-то было, і карацей, сувязі некай камунікацыі яе няма. Адзін раз я ехаў роварам і ехаў па дарозе ехаў і не адчуваў, не разумеў, чаму няма веласцежкі. Здаецца, 4 кіламетры, і спалучыць увогуле 2 буйных былых мястэчка — гэта, увогуле лагічная некая справа для развіцця рэгіёна. А калі яшчэ пабудаваць мост паміж Новым Свежнем і Акінчыцамі, мост выключна для ровара, і дабудаваць нармальную сцежку з Акінчыц да цэнтра Стоўбцаў, то атрымалася б такое цудоўнае велакальцо. У меня пытанне, ці гэта я так перадузята гляджу на інфраструктуру, альбо сапраўды ёсць нейкія праблемы з гэтай камунікацыяй? Па-першае, аўтобусы зараз у Свежна ходзяць крыху болей, да, чым 2 разы на дзень, таму ўсё ж такі можна з'ездзіць, і па сутнасці такі нават на палову гарадскі маршрут фактычна дзейнічае, да, і даволі часта можна трапіць на аўтобусе у Свежна. А вось нагон веладарожак, так, это беда, канешне, не толькі, напэўна, і нашых мясцін, это шмат дзе, канешне, такое ёсць. Веладарожку можна было, канешне, зрабіць і ў Нову Свежань. Веладарожку можна зрабіць і па коласавых мясцінах, а это Акінчыцы, Смольня, Альбуць. І, дарэчы, шмат людзей прыязджаюць на веласіпедах. А калі б злучыць Акінчыцы з Свежнам, то это было б супер, канешне, таму што там то не так і глыбока. І я бачу, як там мясцовыя жыхары там шлі і перайшлі там па калена вады, да, і пашлі далей. Таму, канешне, там зрабіць невялікі масток было б, канешне, вельмі цікава. Тым болей, што выхад адразу да замка, там усе захаваліся вось гэты такі ўзгорак, дзе ён стаяў, і падсыпка дарогі, вось гэты насып, да, вось да моста яна таксама ёсць. То есть там вельмі добра відаць, што тут быў мост. І калі у людзей было больш часу, то мы нават пад'язджалі у Свежні да тога месца, там нават пажадана частку прайсці, бо аўтобус уже там не развернецца. Хадзілі, паказвалі ўсе там мясціны. Тым болей, што хутчэй за ўсё это было створана ў часы Радзівілаў, і там нават падымалі пытанне, Анна Сангушка, магчыма, вось яна там новыя мышы такое рабіла, да, такую грэблю называлі, што, можа быць, это і Свежна таксама было зроблена ёй. Было б вельмі цікава. Канешне, ўсё ўпіраецца ў грошы, перш за ўсё. Можа быць, яшчэ, калі з'явіцца зацікаўленасць нейкіх прыватных асоб, я думаю, што мост там зрабіць жа можна і без дзяржавы, і там хапае клопату і праблемы, і куды грошы траціць. Так мінімум той мост можна праз нём зрабіць. Я ўзгадаў пра дарогі, пра транспарт і пра веласцежкі. Ці ёсць яшчэ нейкія недахопы інфраструктурныя, якія было б цудоўна займець, каб гэты патэнцыял, які мае Стоўбцы,
ён развіваўся больш актыўна? Ну, напэўна, варта было б стварыць інфармацыйны цэнтр, альбо як зараз турыстычныя інфармацыйныя цэнтры ствараюцца у многіх раёнах, у Гродзенскай вобласці, у Валожанскім раёне, я ведаю, уже створаны. Это яўна паспрыяла б і правядзенню экскурсій, і, скажем так, стварэнню інфраструктуры, таму што калі едуць людзі, то трэба ствараць для іх умовы. І чым больш будзе заязджаць да нас такіх экскурсій, тым хутчэй, я думаю, зробяцца пэўныя там праблемы вырашацца, да, такая праблема, як, напрыклад, прыбіральні, да. Перакусіць яшчэ там где-то прасцей, да, вот з прыбіральнямі, і не толькі ў нас, это ўсёй Беларусі такая праблема ёсць. Таму, напэўна, вот турыстычны інфармацыйны цэнтр было б важна стварыць. Ну і я думаю, што музей ўсё ж такі павінен стварыцца і, канешне, будзе граць вялікую ролю ў гэтым. Михаил, хацеў запытацца у вас такімі апошнімі пытаннямі. Я калі вам пісаў з прапановаю, то тое, што я адзначаў, што мне было б цікава празмаўляць, гэта пра увагу да горада, да спадчыны горада. Я вось хацеў запытацца пра тую увагу, якая атрымоўвае спадчына стоўбцаў. Наколькі шмат увагі да спадчыны стоўбцаў ад мясцовых жыхароў? Ну, я б, напэўна, сказаў так, што увага яна ёсць, але, напэўна, хацелася б болей увагі. У якім сэнсе? Ну, конечно, там все нешта ведаюць, да, могуць нешта распавесці, да, там вот видишь экскурсію, там подходит человек, да, вот ведаеце, што тут в этом доме было, да, вот тут там жыў там той, той, той. Але калі гаварыць вот пра, ну, там, хай бы хто-то стварыў там некую кафешку, там, да, что-то придумаў нейкі сервис, да, для турыстаў, да, там, напрыклад, то, конечно, вот такога не хапае. Не хапае, можа быць, вот і даследаванняў. Шмат што збіраецца, ну, скажем так, на энтузіазме, і як бы людзі працуюць дзесьці, да, і паралельна, кажуць, па начах, да, што-то там збіраюць, чытаюць, шукаюць в інтэрнэце. І, конечно, не хапае такіх навуковых даследаванняў. У нас вот праведзена была адна канферэнцыя, ну, але хацелася б іх, каб было болей. Зразумеў. А наколькі шмат увагі да спадчыны горада ад мясцовых улад? Ну, напэўна, тут яна ёсць, так, і вось тое, што тут ўсё ж такі вот пастаўлены быў помнік Якубу Коласу, да, што былі нанесены муралы, звязаныя, ну, там і з філіаламі музея, так, яны прысвечаны 4 філіалам. І зараз там муралы там на плошчы, якія вось таксама звязаны з гісторыяй горада. Ну, улада, наколькі можа, яна ўсё-такі это у гэтым плане ідзе вось такая праца. Ну, канешне, мясцовы брэнд Якуб Колас, да, і вось з гэтым іменем звязаны таксама шмат мерапрыемстваў, самыя розныя накірункаў. А вось ужо калі гаварыць пра, ну, экскурсійныя такі, да, в экскурсійным сэнсе, то можна было б, канешне, ну, вот хацелася б, да, нейкай вось падтрымкі, может быть, паспрыяць ці прастымуляваць як-то людзей, каб яны там стваралі нейкія пункцікі, да, там кафешкі ці штосьці яшчэ, да, вот каб сядзібы там захаваць і ўсё ж такі там адкрыць, ну, ці знайсці людзей, которые там будуць нешта рабіць, да, і туды можна прывесці людзей, паказаць, да, і гістарычны будынак, ну, і можа там нешта перакусіць, напрыклад. В гэтым сэнсе можа было б, конечно, яшчэ больш увагі прыкласці, да, вот, намаганне ў гэтым сэнсе. А наколькі шмат увагі да спадчыны стоўцаў з боку увогуле беларусаў, не кранаючы жыхароў стоўцаў? Нават пры даволі, скажем так, невялікай рэкламе ўжо вот за гэтыя гады да нас прыязджалі людзі там з Нясвіжа, Нясвіжскага раёна, з Бреста, прыязджаюць з Мінска. Ну, звычайна это людзі, которые актыўна падарожнічаюць. Да, яны шукаюць новыя маршруты, і калі вот трапляецца ім інфармацыя, што ў Стоўбцы можна прыехаць і атрымаць цікавую экскурсію, то яны фактычна адразу вот да нас накіроўваюцца. Я думаю, што, да, вот, можа быць адсутнасць нейкай інфармацыі, яўна людзі б ехалі і з іншых мясцін. Да? Ну, але это уже пытанне, як да іх данесці інфармацыю, потому што, ну, альбо сайтнікі трэба заводіць, напэўна, ці што, ну, тут уже трохі так пытанне. Наколькі ввогуле вы задаволены той увагай, якая ёсць з боку беларусаў да стоўбцаў? Думаю, што
вот эта актыўная частка насельніцтва, якая падарожнічае альбо гатова ездзіць па Беларусі, наведваць розныя куткі, розныя помнікі, то яны стоўбцы не абмінаюць. Дзесьці самі заязджаюць. Вот таксама сутыкаешся, што людзі апісваюць, што заехалі ў стоўбцы, там паглядзелі там тое, так, ну і там паехалі далей. Ну, можа быць, такіх людзей не так шмат. Это уже іншае пытанне, да? Вот нехта у нас такая традыцыя падарожжаў, можа, менш папулярная. Да? Там калісьці вот быў у Польшчы, там регулярно там едуць машины, да іх там сверху прымацаваныя велосипеды, да, і в пятницу там з'ехаць з горада вельмі цяжка, ў нядзелю вернуцца, да, тому что все раз'язджаюцца ў розныя бакі і яны там просто катаюцца там на нейкіх маршрутах ці там семейнага плана, да, то есть сямей. Вот у нас это як-то менш развіта, менш прынята. Таму, ну, гэта, напэўна, ёсць пэўны патэнцыял да развіцця. А як вы бачыце ўвогуле, як можна гэты патэнцыял развіць? Як можна паспрыяць таму, каб людзей ехала больш, інфармацыю пашыралі вось пра тыя ж стоўбцы больш, каб адзін аднаму раілі, што вось з'ездзіў у стоўбцы, вось там супер, вось і тое было, і да Міхаіла схадзіў, і паслухаў там супер цікава, шчыра раю, і вось каб запускалася гэта сарафаннае радыё. Як увогуле гэта зрабіць? Тут такое цяжкае, напэўна, пытанне. Тут, напэўна, і пытанне нейкага выхавання, можа быць, да? То есть, калі ў сям'і это закладзена, да, ад бацькоў у дзецях, то і дзеці хутчэй будуць займацца вось такімі падарожжамі. Вот, і больш людзей, да, будзе тады ездзіць. І чым больш людзей будзе ездзіць, тым, конечно ж, інфармацыі будзе болей. Тады і астатнім будзе цікавей, да, паехаць, да, даведацца, што там новага. Таму, можа быць, вот у нас як-то это, ну, можа менш развіта, наколькі вот так паглядзець, да. Хаця, ну, вот зараз ну, вельмі папулярны аўтобусныя маршруты, там, да, турфірмы спрыяюць там этому, конечно. Ось, але маршрут на аўтобусе это і людзей шмат, так, і пэўна таксама там кто-то спазніўся, да, вся група павінна чакаць там, да, то есть пэўныя мінусы ёсць, да, невялікая група там сели са знаёмымі на ровары і паехалі, да, там. Будем спадзявацца, што ўсё ж такі будзе развівацца эта праца. Вы 2 гады таму сталі экскурсаводам, атрымалі атэстацыю, прымаеце гасцей горада, вось, і шчыра дзеліце сваімі ведамі пра гістарычную культурную частку горада, ну і фактычна не толькі горада, а і стаўпейскага краю ўсяго. І вось пытанне, чаму вы вырашылі пайсці гэтым шляхам і дзяліцца сваім досведам і ведамі? І што вас матывуе гэта рабіць? Ну, як часта бывае, вырашаюць выпадковасці. Таму што 2 гады назад мне прапанавалі прайсці атэстацыю, таму што ў нашым раёне не было ні аднаго атэставанага экскурсавода. І звярнуліся да мяне, бо ведалі, што я як бы цікаўлюся краязнаўствам, і матэрыялы мы збіралі ўжо даўно. Ну, вырашыў паспрабаваць, чаму не. Ну, і ўсё ж такі пастаяць за гонар раёна. Ось. Ну, і даволі кароткі тэрмін, ну, дзякуючы таму, што матэрыял ён быў, таму было што ствараць, але уже там галоўнае, што было паспець. Ось, паспеў, ну і падчас працы тут пазнаёміўся з людзьмі, якія таксама займаюцца экскурсійнай справай. Сергеем Бусько, это старшыня таварыства гідаў экскурсаводаў. І мне патрэбна была рэцэнзія на мой маршрут. Ну і пра знаёмых я выйшаў на яго. Ён, па-першае, памог мне трошкі падагнаць мой матэрыял, да, пад экскурсію, таму што, ну, такія метадычныя парады, ось і праўкі. Ну і па-другое, зрабіў рэцэнзію, да, напісаў рэцэнзію. Тыміку дзякуючы гэтаму я атэставаўся. Ну, а потым ён прапанаваў, а чаму б, ну, не праводзіць экскурсіі? Што рабіць з атэстацыяй? Ці пакласці я там недзе пыліцца на палічку, ось, ці, можа быць, ўсё-такі паспрабаваць праводзіць экскурсіі. Ну і падумаў, чаму бы не? Вырашыў заняцца. Ну і вот так вот патрошку праводзячы экскурсіі, досвед дабаўляецца. Ось, людзі цікавыя таксама
з'яўляецца. Таварыства гіда-экскурсавода праводзіць семінары. Па-першае, вельмі карысна і метадычным плане. Па-другое, там якраз людзі, якія займаюцца тым жа, чым і я. Это экскурсія, это якраз краязнаўства, это вывучэнне розных крыніц. І это я таксама паспрыяла таму, што з'яўляецца больш і сілы, энергіі і жадання працягваць справу. Такія паўраскрытыя стоўбцы. Паўраскрытасць, канешне, ад таго, што можна шмат чага яшчэ абмяркоўваць пра патэнцыял, магчымасці, і, канешне, тыя моманты, якія тармазяць развіццё. А вы як лічыце, ці рэалізаваны патэнцыял стоўбцаў? Напішыце ў каментары. І асабліва тыя слухачы, хто наведаў гэты горад за апошнія, напрыклад, 5 год. А калі не былі ў стоўбцах, то наведайце гэты горад. Ды як будзеце ехаць, то спішыцеся з Міхаілам, каб ён вам паказаў горад і распавёў пра яго цікавосткі. Мне здаецца, наяўнасць апантанных людзей – гэта добрая такая ініцыятыва знізу ва ўмовах яе недахопу зверху. Усе спасылкі будуць у апісанні. І там жа будуць спасылкі на тое, як падтрымаць праект Вандра. Дзякуй, што даслухалі гэты выпуск да канца, і дзякуй тым, хто падтрымлівае праект. Шануйце спадчыну, распавядайце пра яе іншым, і, канешне, вандруем!